неабходна ў розных мясцінах бываць, але большую вартасць чалавек тады мае, калі лёс радзімы малой хоча знаць. Калі хочацца зведаць назвы рэк і азёраў, назвы вёсак, урочышчаў і валуноў, каб набытую спадчыну перадаць з паклонам тым, хто цэніць, шануе яе зноў і зноў. Толькі той можа знацца самым багатым, хто валодае скарбам радзімы сваёй, яго мовай, культурай, гісторыяй, каб на стагоддзі ўперад з будучынёй. Вас вітае група эколагаў «Лесавічкі». У апошні час нас, маладое пакаленне 21-го стагоддзя, не можа не хваляваць сусветнай экалагічнай праблемай захавання і аднаўлення роднай прыроды. Таму мы вырашылі прайсці леснымі сцежкамі на тэрыторыю сельскага савета, пазнаёміцца з гісторыяй існавання, відамі дрэў і раслін, звярнуць увагу на адшчадныя адносіны чалавека да лясных ландшафтаў. Большую частку нашай мясцовасці займаюць поле, луг і лес. Лес, хутчэй за ўсё, старэйшы за чалавека, магчыма, яго равеснік. Аднак ён ніяк не можа быць маладзейшым. Чалавек, здаецца, і нарадзіўся ў лесе, бо лес – гэта і хата, і ежа, і аценне, і вогнішча. Тут ёсць дзе схавацца ад дажджу, засланіцца ад ветру і завеі. Але ж лес – гэта найперш дрэвы. Бары і дубровы, краса Беларусі, і песня, і казка, і звон таямніцы. Я сцежкай лясной у маркоце пройдуся, ажывіць душу цёплы водар жывіцы. Запрашаем вас прайсці разам з намі экалагічнай сцежкай па складзеным маршруце. На пачатковым этапе мы вывучылі інфармацыю па тэме і даведаліся многа цікавага. У старажытныя часы праблема смецця рашалася проста. Усе адходы выкідваліся на вуліцу перад домам, у рэдкіх выпадках у бліжэйшую рэчку. Але эпідэміі, якія ўзніклі, прымусілі задумацца над чысцінёй акружаючай тэрыторыі. Так чалавецтва упершыню сустрэлася са смеццем як з праблемай. Першы наш прыпынак – школьная бібліятэка, дзе мы пазнаёмімся з тэарэтычнай часткай навукова-папулярнай літаратуры пра навуку гарбалогія, а таксама з творамі мастацкай літаратуры па дадзенай тэме. Адпраўляючыся ў дарогу, успамінаем правілы паводзін на прыродзе, вызначаем мэту і час правядзення. Другі прыпынак – лясны масіў вёскі Чыжуны. Тут мы распрацавалі рэкамендацыі і спосабы сарціроўкі бытавых адходаў. Гінюшкі – лес, які знаходзіцца адразу за аграгарадком і мае прамавугольную форму. Назва паходзіць з беларускай мовы «гінуць». Так, як калісьці ў гэтых мясцах шмат прапала жывёлы. Лес у асноўным змешаны, аднак у залежнасці ад глебы адна частка лесу больш забалочаная і яе называюць у народзе гнілой, дзе пераважаюць асіны, бярозы, клёны, а другая больш сухая. Прадаўжаючы маршрут, мы прыйшлі ў Ваюцішкі, змешаны лес, які займае плошчу каля 6 гектараў і акружаны з усіх бакоў вёскамі. Мяркуюць, лес атрымаў такую назву, таму што раней тут вадзілася шмат ваўкоў, і зімой часта чулася іх выццё. Усходняя частка лесу больш забалочаная, заходняя пясчаная. Вельмі даўно людзі бралі тут пясок для сваіх патрэб, і так утварыўся невялікі кар'ер. У 1985 годзе адкрылі новы кар'ер у полі, які падступіў да лесу, а стары зраўнялі і засадзілі хвойкамі. З супрацьлеглага боку Ваюцішак знаходзіцца вёска Бярозаўка, якая пэўнай назву сваю атрымала па прычыне таго, што ў гэтай частцы пераважаюць стройныя і прыгожыя бярозы. Сапраўднай заслонай з'яўляецца заходняя частка лесу, так як тут пераважаюць высокія і звонкія елкі. У лесе шмат розных кустоў – ядловец, крушына, рабіна, арэшнік, чаромха. Некаторыя з іх з'яўляюцца лекавымі. Зямля ўкрыта бруснічнікам, заячай капустай, кісліцай. За галінных дрэў і кустоў чапляецца верас. Чарговы прыпынак – гэта месца размешчана ваенна-патрыятычнага кругласутачнага лагера «Патрыёт».
які знаходзіцца ў Мядзельскім лесе. Участак лесу, які знаходзіцца на ўсход ад аграгарадка Доцішкі, лес змешаны, плошча 2 гектары. Тут сустракаюцца хвойныя і ліставыя дрэвы. Шмат розных кустоў: арэшнік, рабіна, ядовец, чаромха. Месцамі кусты і дрэвы аблытаны пахучым верасам. У паўночнай частцы пераважаюць елкі, сярод іх многа сухадрэвін. Лес светлы, і таму ў гэтым лесе кожны год разбіваюць палаткі для лагера. Лес – гэта наш неацэнны скарб. Мы павінны яго берагчы і захоўваць для будучага пакалення. Ужо некалькі год запар школа падтрымлівае цесную сувязь з радынскім лясніцтвам. Кожную вясну мы займаемся пасадкай лесу, удзельнічаем у акцыі «Чысты лес», прыдарожная паласа вёскі Ківанцы. Прайшоўшы экалагічнай сцежкай, мы прыйшлі да наступных высноў. Лес з'яўляецца домам для жывёл і раслін. Лес – гэта прыродная аптэка. Лес – гэта месца адпачынку для чалавека. Лес служыць лёгкімі нашай планеты. Лес – крыніца чыстай вады і ежы. Лес – наша багацце, беражыце яго! Вярнуўшыся ў кабінет біялогіі, мы склалі нататку для друку на старонках школьнай газеты і на старонках настаўніцкай газеты. Для жыхароў нашай мясцовасці, а таксама для тых, хто хоча прайсці экалагічнай сцежкай, мы прапаноўваем карыстацца складзенай схемай, якая змяшчае кароткі маршрут пра лясныя ландшафты Доцішскага сельсавета. У час праведзеных даследаванняў мы прыйшлі да высновы, што смецце можа прынесці карысць. Сабраўшы смецце, можна не толькі зрабіць зямлю чысцейшай, але і зарабіць грошы, а праявіўшы фантазію, можна падараваць другое жыццё розным непатрэбным рэчам. Кожнаму з нас неабходна правільна распараджацца тымі рэчамі, якія становяцца непатрэбнымі.